Припинок. Завод газаапарат. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Цэнтральны рынак. Припинок. Цэнтральны рынак. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Міцкевіча. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняюцца, пасажыру забаронена уваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Припинок. Міцкевіча. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Маставая. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Припинок. Маставая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Прэскік дывізій. Припинок. Прэскік дывізій. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Аэратронная. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 34. Припинок. Аэратронная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Беларуская. Припинок. Беларуская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Транспартная. Припинок. Транспартная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Лейтенанта Рапцева. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Припинок. Лейтенанта Рапцева. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Слаўнафта. Припинок. Слаўнафта. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вуліца Працоўная. Припинок. Вуліца Працоўная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Інтэртранс. Припинок. Інтэртранс. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Будаўнічыя. Паважаныя пасажыры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Припинок. Будаўнічыя. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Рамтэхніка. Припинок. Рамтэхніка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Рыстабл Аўтатранс. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 34. Припинок. Рыстабл Аўтатранс.
Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Чырвонагвардзейская. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Припинок. Чырвонагвардзейская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Новосельская. Припинок. Новосельская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Радужная. Припинок. Радужная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Бярозаўка. Припинок. Бярозаўка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Кіеўская. Паважаныя пасажыры, будзьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Припинок. Кіеўская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Дываны Брэста. Припинок. Дываны Брэста. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Панчошны камбінат. Припинок. Панчошны камбінат. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Рамбытэхніка. Припинок. Рамбытэхніка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Аўташкола. Припинок. Аўташкола. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Пажарнае дэпо. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Припинок. Пажарнае дэпо. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Гандлёвы цэнтр «Усход». Припинок. Гандлёвы цэнтр «Усход». Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Партызанскі праспект. Припинок. Партызанскі праспект. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Праспект Рэспублікі. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Припинок. Праспект Рэспублікі. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Крушынская. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняецца, пасажыру забаронена уваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Припинок. Крушынская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Гузнянская.
Припинок. Гузнянская, Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Заречны. Припинок. Заречны. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Светлая, Припинок. светлая, Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Пугачова. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Припинок. Пугачова. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Кавалёва. Припинок. Кавалёва. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Рынак. Лагуна. Паважаныя пасажыры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Припинок. Рынак. Лагуна. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Луцкая. Припинок. Луцкая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Цэнтральная. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Припинок. Цэнтральная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. завод «Цветотрон», Припинок. завод «Цветотрон», Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Машынабудаўнічы завод. Уважаемые пассажиры, безбилетный проезд и передача талонов обращается для автобусного парка с существенными убытками, а значит, не дают ему возможность обеспечить нормальную работу общественного транспорта. Прежде чем передавать или принимать из чужих рук использованный талон, задумайтесь, на обмане далеко не уедешь. Припинок. Машынабудаўнічы завод. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Паўднёвы гарадок. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припинок. Паўднёвы гарадок. Канцавы прыпынак.